Мне больше всего на войне не хватает дронов и людей. Дронов, потому что их расход очень велик. В неделю у нас уходило в среднем 1 дрон, а бывало до 2. То есть иногда у нас был простой в месяц, потому что у нас не было дронов. И нам пришлось сидеть на базе месяц и искать, кто бы нам дал дрона, искать какие-то выходы, искать какие-то донаты, волонтеров и так далее, и так далее. Гэта машина, которая прыстасаваная для эвакуацыі параненых. Вось, я ў тым ліку ездзіў і на гэтым аўтамабілі. У нас іх даволі шмат, і гэта адзін з іх. Ну, галоўнае, чым яны адрозніваюцца, гэта тое, што ў ёй ёсць прыстасаванні для таго, каб эвакуаваць параненага, для таго, каб яму надаваць дапамогу менавіта ў дарозе. То бок мы не проста вывозім параненага, а яшчэ ў дарозе яму дапамагаем. Посередине. Ідэальная машына медэвака пажадана, каб яна была браніраванай і каб яна магла ездзіць у любых умовах. Калі ў нас будзе магчымасць, мы будзем эвакуаваць на машынах на гусенічным хаду. Дарогі на вайне гэта умоўнасць, таму што тут яна ёсць, там яе няма, там прылёт, нейкая яма, едзеш праз лес, праз нейкае там поле. Ну, сутыкаемся з вельмі цяжкімі умовамі, кіраваць прыходзіцца ў вельмі непростых умовах. У гэтай вайне машына гэта расходнік. Я думаю, што ні для каго не секрэт, што машына там жыве пару месяцаў на фронце. Вось. І, канешне, калі ёсць магчымасць дапамагчы аўтамабілямі, можа пераслаць аўтамабіль ці заданаціць на аўтамабіль, калі падроздзел збірае на машыну, то, канешне, вельмі пажадана гэта зрабіць. Сегодня я хочу рассказать про 2 важных сбора. Сбор для боевых подразделений, в общем-то, сборы, которые спасают жизни наших ребят. И первый сбор – это для взвода ППЛА батальона «Волод». Ребята, которые постоянно находятся в соприкосновении с противником. Нужны 2 позиции, да, такие достаточно уже стандартные позиции. Это БПЛА, что само собой разумеется, и, может, чуть менее очевидная позиция – это обслуживание и ремонт, опять-таки, покупка новых автомобилей. Мы упираемся в то, что очень большие суммы денег уходят на то, чтобы содержать автомобили, которые ездят на боевые задания, в хотя бы более-менее неплохом состоянии, чтобы они не ломались постоянно. Порядка 3-4 тысяч долларов в месяц у нас уходит только на обслуживание и ремонт этих автомобилей, потому что бездорожье постоянное, постоянные обстрелы, что-то прилетает. Вот. И если есть возможность либо задонатить напрямую, либо, возможно, кто-то возьмет шефство над одним, может быть, 2 автомобилями поможет с ремонтом. Второй сбор – это сбор для ребят в Первом интернациональном легионе. Тоже ребята довольно часто работают на фронте. И
опять-таки, тоже нужно дроны, поскольку, опять-таки, ППЛА, беспилотные летательные аппараты, и автомобили тоже. Как бы у нас недавно в этом подразделении один автомобиль был уничтожен минометным огнем противника, второй автомобиль был довольно серьезно поврежден, соответственно, нужна замена, потому что пешком, когда на вас там килограмм 60 бегать, не очень прикольно, и для нас довольно важно иметь эту технику и иметь беспилотные летательные аппараты, поэтому просьба ко всем не оставаться равнодушными, присоединиться. Повторюсь, эти сборы, они как бы вроде как и деньги, но они спасают жизни. С конца 2020 года мы в Украине займаемся дапамогай беларусам. Усім тым беларусам, якія вымушаны былі з'ехаць з Беларусі пасля так званых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Пасля паўнамаштабнага вторгнення у лютым 22 годзе Расіі ва Ўкраіну мы не з'ехалі, а засталіся тут ва Ўкраіне і працягваем сваю працу. Таму я звяртаюся к усім беларусам, якія зараз знаходзяцца ў Украіне і патрабуюць ту ці іншую дапамогу. Звяртайцеся, мы абавязкова вам дапаможам. Мы инициировали проект «Белорусский центр национальной памяти в Украине». Зрабілі мы гэта для таго, каб увекавечыць памяць о ўсіх загіблых беларускіх герояў, якія аддалі сваё жыццё тут, в Украине, пачынаючы з 2014 года за нашу с вами свабоду. Таксама мы дапамагаем усім сем'ям беларускіх герояў, якія загінулі за нашу с вами свабоду. Таксама звяртаюся к усім тым, хто мае інфармацыю пра загіблых беларускіх герояў, падзяліцеся, калі ласка, з намі з гэтай інфармацыяй, таму каб мы зрабілі ўсё, каб захаваць памяць аб усіх беларускіх герояў. Для нас, по-перше, це важливо саме тому, що це допомога білоруським родинам. Точніше, родини, може, і українські, а саме герої білоруські. Це така, на жаль, доволі невидима категорія. Ці родини існують, але з певних причин про них можуть, в принципі, навіть і не знати. Наприклад, як в нашій ситуації, через те, що хлопці вважаються зниклими безвісті, це підвищена ситуація, і ми не можемо оформити якісь пільги, якісь посвідчення родин навіть зниклих безвісті. Тому ця увага, вона все одно, там не важлива навіть вартість цього подарунка і що там. Важлива сама увага, то, що про нас піклуються, про нас пам'ятають. І, звичайно, для дітей отримувати від Миколая ці подарунки, воно дуже цінно, тому що вони все ще продовжують вірити в дива. І те, що вони були чемні, вони отримують свої ці книжки, цукерки, як воно має бути. Цього року ми отримали для діток це солодкі подарунки, те, що вони всі дуже люблять цукерки, солодощі і книжки. Тобто кожна дитина, відповідно до її віку, отримала дуже класні книжки від видавництва Artbook. Це, до речі, дійсно класне видавництво. Я не очікувала, бо неодноразово перед святами якраз купляла їхню різдвяну продукцію. Маленька, вона взагалі в захваті, вона мене вже змусила купити там продовження, замовити на сайті тої книжки, яка їй сподобалась. Старші теж читають, вже позабирали себе в школу на перервах. Так, це теж дійсно те, що їм потрібно. Перш за все, вважаю, дітям потрібна увага, піклування. Ну, а для, скажімо так, для батьків цих дітей, для мам, для бабусь, це те, щоб їхні діти були ситі, вдягнуті. Це такі базові потреби, які вони нікуди не зникають. Діти швидко ростуть, тому не завжди виходить самостійно ці всі потреби закривати вчасно. Мне падаецца, што машыны важлівы не менш, чым БК, бо нават калі ў нас будзе
патрэбная колькасць мін, каб знішчаць ворага. Без машыны мы не сможам даехаць да места працы, мы не сможам падвесці гэтыя міны, мы не сможам эвакуіраваць нашых параненых пабрацімаў, мы не зможам з'ездзіць на пошту, каб забраць нейкія патрэбныя нам у працы рэчы, якія нам дасылаюць валантэры, ці якія мы набываем самі. Вельмі шмат працы звязана з паездкамі. Все, хлопцы сворачиваются. Все, полетели. Мне падаецца, што той час, які мы страчаем падчас езды на машынах, ён нават больш, чым той час, які мы праводзім у самім баю. Зараз мы збіраем на Тойоту, вось на унідорожнік Тойота. Нам трэба сабраць трохі менш $5000, $4900. Гэта кошт самой машыны, ремонта, зімовай гумы. Вось, гэта машына патрэбна нам для выканання баявых задач. На ёй будзе файна падвозіць быка для нашага мінамёціка. Вось, ратировать мінамётныя разлікі, а таксама выконваць іншыя задачы, якія ў нас бываюць у прыфрантавой зоне. Я лічу, што валантэрская падтрымка важлівая ўвесь час. Вось, і чым далей ідзе вайна, тым больш нам патрэбна, тым больш знішчаецца таго, што ў нас ужо было. Вось, тым больш мы знаходзім новых рэчаў і ідэй, што ж нам усё ж такі трэба для больш якаснага і бяспечнага, галоўнае бяспечнага выканання баявых задач. Таму без валантэраў мы не зможам перамагчы ў гэтай вайне. Карыстаюсь магчымасцю, я бы хацеў ад імя сваіх пабрацімаў з мінамёткі батальёна «Волат» павіншаваць усіх беларусаў з преднавагоднімі святамі і Раством. Жадаю нам усім у наступным годзе стаць яшчэ бліжэй да нашай агульнай перамогі, да таго моманту, калі ўсе нашыя сябры, знаёмыя ці проста людзі, пра якіх мы чыталі ў інтэрнэтах, нарэшце выйдуць з турмы і калі наша краіна стане сапраўды вольная. Жыве Беларусь!